Ну что, можем начинать. Здравствуйте еще раз. Добрый вечер. Рады вас видеть на втором занятии курса «Уводины в Библию». Была на первом занятии под впечатлением. Очень доступно, с юмором. Да, не сомневаюсь, что второе занятие пройдет не менее интересно. И надеемся, что мы еще встретимся и в следующем году будем продолжать. Занятие для вас проведет отец Андрей Крот. Можете про себя немножко сами рассказать, если захотите. Ну, тут, наверное, все люди, которые были в прошлый раз, с вами знакомы. Так что слово вам. Так, я думаю, что все со мной уже знакомые. Я отец Андрей Крот, святар греко-католической церкви, служу тут в Гродне. Ну и вот у меня появилась такая думка провести невеличкий курс по истории и теории Библии, так бы мовить. Вот. И тому мы распочали наши встречи у субботу. Я различиваю на 4 встречи, хотя у меня уже тут, я так подумал, ну, можно и 40 встреч заработать, можно и 400. Ну, вот, все равно мы не будем ведать тогда про Библию, а маль что ничего. Вот, бо это такое, как кажут поляки, тема тжека, тема рака. Вот, и сегодня, минулый раз, я нагадаю, что мы с вами говорили про... По-перше, про канон Библии. Мы говорили, что Библия – это не просто книга, а это таки сборник разных книг. И мы говорили, какие книги уваходят, кольки их уваходят, докладнее, какие мы их усе не называли. Але мы говорили, чому пэўныя книги уваходят в Библию, чому пэўныя не уваходят, у чем розница помеж католиками, православными, протестантами. Ну и говорили так само про такие агульно-теоретичные пытанні. Что такое натхнение библейное? Мы говорили, что у пэўныя книги, якія писались у старожитности, якія датычылі веры, религии, яны имели некое особливое уздеяние Божие, для того, каб яны были, ось, як бы, Бог промовлял праз аўтараў гэтых книг и праз гэтыя самыя книги. И мы говорили так само, что аўтарамі книг з'яўляюцца три, як бы, такие субъекты. Гэта Бог, человек и церква. До сегодняшнего нашего занятку я бы не так трошки это другое церква, третье докладнее церква, я бы так не обагулил и сказал бы церква у сенсе супольность верников, потому что мы сегодня будем говорить про старый заповед и церква, ну, как у таким нашим сучасным значении, церква, как супольность христианов, и она не совсем тогда корректная, это означение. Вот. Хутчэй супольнасць вернікаў, ці, як кажуць, у спецыялізаванай такой літаратуры старазапаветная царква, калі вам так ужо больш можа падабаецца. І вось, дарагія мае калегі, распачнем паказваць карцінкі. Так, зараз мы зробім карцінку на увесь экран. Господи, ранее робилось. Все есть. Пока слайдов, да. Так, так, зараз, а то я себе не бачу теперь. Ага, вот себе бачу так само. И, напевно, бачу когось из слухачов. Вот. Сегодня мы поговорим про авторство Библии больше подробязно. Але, по-перше, так конкретизуем про авторство человечее. То есть про того автора, якого мы назвали в минулый раз человеком. А по-другому мы будем говорить про авторство только некоторых книг Библии. Тому, что говорить про авторство всех книг Библии, нам часу не хопить, то все житцё, напевно. Вот. И пытанне вельми складанные, это с авторствами книг Библии. А мы поговорим про только такие основные книги Библии. Это со Старого Заповета мы возьмем 5 книжа, это 5 первых книг. И с Нового Заповета поговорим про Евангелие. И трошки-трошки закранем пытание их авторства. Вот, может быть, подробязней поговорим еще при нашей наступной встрече, а может быть, это будет просто для вас сегодняшний заняток неким таким шпуршком, как больше глубоко и больше затекавиться вот этими пытаниями и протягивать свое учение. Вот. И первое, что я хотел сказать, что Библия, это, как мы говорили с вами в минулый раз, это сборник книг. А любой сбор книг – это
не обовязково книги однотипные, не обовязково там у вашей приватной библиотеки, ці у моей, бачите, какая у меня великая библиотека, але это еще не все. Вот, у любой приватной библиотеки находится, у любой библиотеки книги разных жанров. Есть науковые, есть науково-популярные, есть билетристика, есть поэзия, есть проза. Библия, как сбор книг, який писался амаль на протягу тысячагоддзяў шматлікімі аўтарамі, мае таксама розныя стылі і жанры. І калі вы чытаеце Біблію, чыталі Біблію, вы гэта можаце заўважыць, што адныя кнігі, напрыклад, чытаюцца вельмі лёгка, таму што ну, там цікавыя гісторыі распавядаюцца там пра розных асобаў, пра Ісуса Хрыста, там, не ведаю, пра старазапаветных персонажу каких-нибудь, про цара Давида, ось, про цара Соломона, про Абрагама, Исаака и Якуба. Цікавые истории, где есть некий сюжет. А некоторые книги читаются больше складано. Там нечто такое больше подобное до поэзии. Хотя, конечно, у русских, польских перекладах, которые нам доступны, это не заусёды отчувается. А некоторые просто ну, нудно читать. Как мне кажуть люди, некоторые неинтересно мне читать вашу Библию. Я читал ее, там написано, кто кого родил, вот, и все. Ну, это значит, что человек открыл новый заповед и начал читать Евангелие от Матвея. Там, саправды, полова первой главы – это родовод Иисуса Христа, але, значит, человек больше не осилил, больше за одну сторонку не осилил Библии. Вот. И тут я весь час текст тримаю перед нашими вачима про то, что Библию писали на протягу амаль тысячагоддзя шматлікія аўтары, якія выкарыстоўвалі розныя літаратурныя стылі і жанры. Ой, у меня так атрымалася, да? О, бачите, як прыгожа. Вось. І вот прыклады літаратурных стыляў і жанраў у Біблії. Наприклад, у Біблії ёсць гістарычныя хронікі. Гэта тое, што акурат нам лёгка чытаецца заўсёды. Гэта, напрыклад, кнігі Ісуса Навіна, кнігі царстваў, кнігі хронік альбо паралепамінон у рускім ці славянскім перакладзе. Ёсць паэтычныя творы, тое, што я казаў. Тое, што чытаецца нам больш, можа, складана, але ўсё ж такі, ну, цікава. Гэта вот кніга псальмаў, якая ў розных цэрквах выкарыстоўваецца вельмі-вельмі актыўна. И у православной, и у католицкой, и у протестантской, как книга молитвы, книга спевов, книга разных текстов, которые мы можем читать, можем спевать, и которыми мы можем молиться. Так само такая вельми цікавая книга, как приклад поэтичного твору, книга «Песнь с песней», «Песнь песней» по-русски, вось, у якой такая любовная лирика, интимная лирика. Это на самой справе сборник старожитных песней, якія спявалі жаніхі і нявесты на вяселлях у старажытным Ізраілі. Але вось яны ўвайшлі ў Біблію і маюць свой таксама не толькі вось такі чалавечы, але і духоўны сэнс. Пра гэта ну, асобная размова павінна быць. Кніга Йова, напрыклад, гэта таксама такая кніга, ў якой як бы сюжэт вельмі кароткі, яго можна пераказаць у некалькіх словах, але напісана гэта там у 50 главах, здаецца, і гэта таксама такія паэтычныя прамовы ўсялякіх розных герояў гэтай кнігі. Тое, пра што я казаў самае сумнае, гэта вот радаводы. Пачатак Евангелія паводле Мацвея, некаторыя фрагменты ў кнігі роду ці быццё, ў кнігі хронікаў, вось, яны чытаюцца вельмі-вельмі складана, калі мы, напрыклад, не валодаем біблійным матэрыялам, калі мы Біблію не чыталі. Калі чыталі, то трошкі лягчэй, бо мы за кожным гэтым імём бачым канкрэтную асобу і канкрэтную гісторыю і разумеем, чаму там Абрагам радзіл Ісака, Ісак радзіл Якава, а Яков радзіл Іуду і братьев його. Вот. Так само цікавы жанр епістолярна. Андрей, извините, я вас переб'ю. У вас презентація не на первом слайде зависла. Может быть, остановите, так. Извините, что вас перебила, может быть, остановите показ экрана и по новой. Сегодня почему-то Zoom много у кого. Вы остановите. Ага. И когда будете выбирать, поделиться экраном, то именно там, где... А вот сейчас... Все, сейчас заработало. Так, а тут? Так, вот эта красота, да, заработала. Есть? Приклады, да, все, теперь все видим. Извините, хорошо, что... Хорошо, коли кто-то... Не... Дякую, коли кто-то убачит, бо за чатом я не поспеваю. Ага, вот я бачу уже, вы написали это в чат, але я не поспеваю за им сачыць, тому можете спокойно меня словами перебивать. Вось. Тое, что я казал, вось, оно так само у вас на экране.
Приклады літературних стилів і жанрів у Біблії – історичні хроніки, поетичні твори, родоводи, епістолярні жанри. Шмат ще інших жанрів є. Такий цікавий жанр, як міф. Я його не розглядаю, тому що ми тоді так само би, ну, завісли б на цьому жанрі. Ось. І питання до аудиторії. Каб ми не спали, ось, питання до аудиторії. Як, так, таке невеличке відступлення. Як ви думаєте, яка Божа заповідь більш за все повпливала на розвиття біблістики, науки про Біблію? Коли ви лічите, що це «поважай батьку твоєго і маті твою», напишіть у чаті «один». Коли ви лічите, що це «не говори ім'я Божого без потреби», напишіть у чаті «два». Коли ви лічите, що це заповідь «не кради», напишіть у чаті «три». Так, я бачу, вже є відкази. Так, ще. Усі різні відкази. О, ще. Чи ще хтось хоче написати, напишіть. І ті, хтось хоче, може сказати, тоді можете включити мікрофон і сказати. З тих, хто не розібрався, як я, наприклад, не зовсім розбираюся, ті, як це писати у чаті, не завжди розбираюся. Правильний відказ 2. Заповідь «Не говори ім'я Божого без потреби». Про це ми поговоримо трошки пізніше, але це запам'ятайте. Ось. А що таке ім'я Боже? Нам скаже наступний слайд. Ось, глядіть, тут у цьому слайді, у центрі, ось я вам показую, написані некі незрозумілі кручочки. Ось. На самій справі ці кручочки – це габрейські літери. І ім'я Бога у Біблії згадується, наприклад, ось у книзі «Виходу», коли Бог сказав Моїсею, Моїсей спитав його напряму, сказав, як твоє ім'я? А він каже – «Я ёсць той, хто ёсць». Гэта ў нашым беларускім перакладзе. Вось. Па-габрэйску гэта «я ёсць твою, ёсць той, хто ёсць». Вось азначаецца гэтымі кручочкамі. Гэтыя кручочкі – гэта габрэйскія літары «ют», «хэй», «ваф», «хэй». Вось, калі вам цікава. І яны вось, ну, фактычна гэта напісана «іх-вых» па-нашаму. Вось. І гэта вот імя Бога. І гэта тое імя Бога, якое нельга прамаўляць. Вось. Імя Бога па-габрэйску гучыць Яхве. Вось. Мы не такія вельмі там, это значыць, як сказаць, зацятыя, мы гэта імя прамаўляем, але зноў жа мы не прамаўляем яго зараз без патрэбы, мы прамаўляем яго па патрэбе, бо мы даследуем Біблію. Што цікава, яшчэ такое ў рамках анекдота, што гэтыя літары, гэта толькі зычныя літары. Галосных у габрэяў не было доўгі час. Толькі, вось, як мы гаварылі на мінулым занятку, была такая масарэцкая рэформа, ўжо пасля нараджэння Ісуса Хрыста, тады габрэйскія навучоныя пачалі выкарыстоўваць розныя такія рысачкі для абазначэння галосных літар. Але паколькі яны ў той час не гаварылі імя Бога, то на гэтыя галосныя літары яны надпісвалі, на гэтыя зычныя літары ЕХВХ, яны надпісвалі галосныя ад іншага слова, ад слова «Аданай», «Господ», таму што яны, гэта значыла так, што напісана «Яхве, чытай Аданай». Не зусім адукаваныя людзі ў 19 стагоддзі прачыталі гэтыя зычныя з тымі галоснымі ад «Аданай», і ў іх выйшла «Єгова». Вось, таму сведкі «Єговы» гэта тыя, якія, ну, просто трошкі неправільна прачыталі вось імя Бога. І калі яны кажуць, што знаеце ли вы істинное імя Бога, можете сказаць, так, знаем, Яхве, вось. А Єгова – это таксама памылочка. Вось, як яны абвінавачваюць іншых, кажуць, што мы хаваем гэта імя, ну і ў іх таксама не до канца гэта ўсё дакладна. Вось. Вяртаючыся да аўтарства кніг Старога Запавету. Доўгі час лічылася, што аўтарства асобных кніг Старога Запавету цалкам належыць тым, чьим імем гэтыя кнігі падпісаны. Вось мы адкрываем кнігу Маісея, адкрываем пяцікніжжа, напісана Маісеева, значыць, Маісей напісаў, кнігу Ісуса Навіна, Ісус Навін, кнігу прарока Ісаі, Ісая, кнігу прарока Єремії, Єремія, там кнігу прарока Захарыі, Захарыя. Вось. І так далей, і так далей. Усё проста.
Тое, што я абяцаў на мінулым занятку, у пяцікніжжы Майсея апісаная смерць Майсея. Ось, і як гэтыя доўгія часы, калі лічылі, што Майсей сам напісаў пяцікніжжа, як тлумачылі, чаму Майсей апісаў сваю смерць? Як ён мог увогуле апісаць сваю смерць? Як чалавек можа апісаць сваю смерць? А вельмі проста, Майсей быў прарокам. Ён убачыў, як ён памрэ, напісаў кнігу, падуў, пакуль чарніла засохлі, закрыў, пайшоў і памёр. Ось, так тлумачылі у старажытнасці. Але, канешне, навука не стаяла на месцы, і Біблію таксама даследавалі, і даследавалі, канешне, не толькі неверуючыя, але і веруючыя, у першую чаргу веруючыя, і знаходзілі розныя пытанні, а потым спрабавалі на гэтыя пытанні знайсці адказ. І вось мы пераходзім да той тэмы, пра якую я хацеў бы казаць больш падрабязна, да аўтарства кніг пяцікніжжа. Пяцікніжжа – гэта кнігі, каб мы ведалі, роду, альбо яна яшчэ называецца ў іншых беларускіх перакладах быццё. Я тут беларускія першыя прывожу назвы паводле такой біблії, якую я паказваў мінулы раз, я яе чытаю, выдадзеная ў 2012 годзе. Ось, у іншых перакладах можа быць іншыя назвы, альбо таксама ў рускай біблії, якую часцей за ўсё чытаюць у нас, могуць быць трошкі непадобныя назвы роду альбо быццё кнігі, такім чынам выхаду і сход. Кніга святарская альбо Левіт, кніга лічбаў, кніга паўторанага закону альбо другазаконні. Вось гэтыя пяць кніг. У прынцыпе, да іх можна дадаць яшчэ кнігі Ісуса Навіна, суддзяў. Вось. Але я ўжо не буду іх называць, хаця яны неяк так месцяцца ў гэтых традыцыях. І вось гэтыя кнігі доўгі час прыпісваліся Майсею, што Майсей, прарок, які вось апісваецца яго гісторыя ў другой кнізе, ў кнізе выхаду, які нарадзіўся ў Егіпце, тады адбываўся генацид габрэйскага народу, яго мама выкінула ў кошыку ў рэчку, а яго знайшла прынцэса, гэта егіпецкая, выхавала яго, выгадавала. Вось ён стаўся там важным чалавекам, потым забіўніка егіпцяніна мусіў уцякаць, потым яму з'явіўся Бог, паслаў яго вызваляць габрэйскі народ з Егіпту, які на той час быў у Егіпце, жыў і там жыў вельмі недобра. Ось 40 год яны блукалі па пустыні, потым Майсей памёр, так і не зайшоўшы ў святую зямлю, ў абяцаную зямлю. Ось. Вот такая яго кароткая гісторыя. Казалі, што гэта ён усе гэтыя кнігі напісаў. Але ўжо пачынаючы з 16 стагоддзя пачалі з'яўляцца пытанні да аўтарства Майсея. Бо ў тэксце ёсць пэўныя несастыкоўкі ў кнігах, у розных кнігах. Напрыклад, адсутнасць лагічнай паслядоўнасці апавядання і дублявання асобных гісторый. Вось я, напрыклад, нават сёння чытаў, і я, дазвольце, зачытаю некалькі фрагментаў. Напрыклад, першая глава кнігі «Быццё». Вось. 12 верш, кому цікаво. «І выдала земля траву зеленую і траву, якая приносить насенне по гатунку своїм, і древи, які дають плоды, і мають у собі насенне поводле гатунку свайго. І бачив Бог, що гэта добра. Выросла трава. Ну, Бог створил землю, вырастил траву. Все добра. Але у другой главе, у пятым верше написано. Не было еще ни водного куста полявого на земли, а ни водной полявой травки не взошло. Бо Господь Бог не спосылал дождь на землю, и не было человека, який б обрабляв землю. Дык была трава, ці не была. То самое с человеком. Створил Бог человека, а потом его у другой главе другий раз створая. Вось. Дык створил он его, ці не створил. Чому ж так? Вось. Знову ж, там два родоводы потомкаў Адама, ось я тут узгадваю два апавяданні пра выгнанне Агар, гэта была такая жанчынка, наложніца Абрагама. Ён яе спачатку адзін раз выгнаў, потым яна неяк там з'явілася, невядома як, потым ён яе другі раз выгнаў, дык выгнаў ён яе калі адзін раз, два разы, а адкуль яна прыйшла, адкуль з'явілася. Калісьці чыталі з маімі парафіянамі Біблію, таксама цікавае такое пытанне ў нас узнікла, што напісана, што Абрагам, вось адзін з персанажаў кнігі «Быццё», не меў дзяцей. Вот. І ён ужо, яго жонка была старая. А ў наступнай главе напісана, што яны прыехалі там у нейкую іншую краіну, а паколькі яна была вельмі прыгожая, то ён баяўся, што яго заб'юць і забяруць яе сабе за жонку. Ну, дык ім там было пад 100 лет, а што ж там, якая там прыгажосць? Хто ж там хацеў такую жонку сабе? Вось. Такія пэўныя несастыкоўкі. Так само несостыковки у тем, что у тексте використовуются разные имя для обозначения Бога. Вот то есть слово Яхве, про которое мы казали, а так само иншее слово Элогим. Эль по
старажытна-габрэйску, гэта Бог. Элагім, гэта тое, што называецца плюраліс маестатіс. Множная лічба велічная. Калі кажуць, мы Божай міласцю, цар, там, ці, значыць, мы Бог, такім чынам. Ці да Бога звяртаюцца праз вы, там, значыць. І кажуць, не просто Бог, а нібы багі, але вот так, не таму, што іх многа, а таму, што такая пашана вось вялікая. Як кажуць у нас да паважанага чалавека, вы не таму, што чалавека паважанага шмат, а таму, што чалавека паважаем. Вось. Быў такі персанаж цесць Маісея, яго адзін раз называюць Рагуэлем, другі раз Етра. Розныя такія несустыкоўкі. Чаму ж яны ўзніклі? Пасля больш дакладнага аналізу, ўжо больш там у познія часы 19-20 стагоддзя, выявілася, што ў гэтым пяцікніжжы працавалі не тое, што нават чатыры аўтара, а чатыры, можна так сказаць, брыгады аўтараў і хутчэй рэдактараў, якія даследавалі, якія ў свой час перараблялі якісьці тэкст, якуюсьці інфармацыю, якая да іх даходзіла. І такім чынам, на працягу вось гэтых доўгіх стагоддзяў, пра якія мы зараз пагаворым, падчас працы вось гэтых чатырох рэдактарскіх груп узнікла пяцікніжжа. То есть пісаў яго не адзін Майсей, і нават, напэўна, не чатыры чалавекі, пра якіх мы будзем зараз гаварыць, але пісалі, напэўна, больш людзей, толькі што вось гэтыя чатыры этапы, яны былі як бы такія самыя яскравыя ў рэдагаванні тэксту пяцікніжжа. Напэўна, нешта існавала і да таго, як пачаў працаваць першы рэдактар. І ён не на голым месцы працаваў. Ось, напэўна, штосьці было напісана. Але, бачыце, мы таксама памятаем яшчэ з сусветнай літаратуры, з сусветных нашых, са школьнай праграмы, з сусветнай, са звычайнай там, сусветнай беларускай літаратуры, што першы этап фарміравання літаратуры гэта была вусная народная творчасць. Напэўна, пэўная вусная народная творчасць была і ў габрэяў, і гэтая вусная народная творчасць стала падставай Біблії. На гэтым фундаменце Біблія пісалася. Ось. Але потым пачыналася ўжо праца рэдактараў, праца пісьменнікаў. Як, напрыклад, мы можам у нашай літаратуры знайсці нейкія творы, якія заснаваныя на звычайна, на нейкіх сюжэтах народнай творчасці. Там песня про купалінку была народная, але там хтось апрацаваў яе некі пісьменнік, і вось выйшла там выйшаў некі прыгожы твор. І вось такім чынам гэтых чатыры традыцыі, гэта першая будзе яхвіст, ад слова Яхве. Гэта той чалавек, які выкарыстоўвае для азначэння Бога слова Яхве. Вось. Другая традыцыя, прабачце, гэта элагіст, ён выкарыстоўвае для азначэння Бога слова элагім. Трэцяя традыцыя, гэта дэўтэранаміст, я яго такім складаным словам назваў, альбо больш простым другазаконнік. І чацвёртая, святар. Чаму Д і П? Таму што П гэта прыстар, прыст, святар, гэта нямецкія ўсе такія словы. І дэўтэранаміон, гэта таксама нямецкае, з лаціны запазычанае слова. Вось. І такім чынам першы рэдактар, яхвіст. Гэта, як мы гаварылі з вамі нездарма пра тое, што габрэям забаронена было ўжываць імя Бога. Але гэтая забарона, канешне, яна ўвайшла не адначасова, а неяк паступова фармавалася традыцыя. Што, ну, спачатку яны не ўжывалі імя Бога неяк там па важных прычынах, а потым вырашылі, каб чого не было, будзем зусім не будзем яго ўжываць. Вось, прайшлі стагоддзі, і тады яны ўжо перасталі яго ўжываць цалкам. Вось, яхвіст, гэта яшчэ была старажытная такая традыцыя, калі гэтая як бы традыцыя неўжывання імя Бога, яна яшчэ не была такая вось вельмі прынятая. Таму гэта быў такі просты старажытны чалавек. Пісаў ён прыкладна ў часы караля Давіда, мы памятаем Давід і Галіяф, Давід Мікеланджэла, вось гэта ўсё той Давід, і гэта было 10-е стагоддзе да нашай эры, 1000 год да нараджэння Ісуса Хрыста. Магчыма, пасля 930 году, так вось даследчыкі кажуць. Вось, пісаў гэты яхвіст, пісаў сваю першую рэдакцыю пяцікніжжа Маісея. І чым ён адрозніваецца? У яго вельмі, па-першае, што ён выкарыстоўвае імя Яхве, па-другое, што ў яго вельмі такая каларытная, простая мова. Ён, як я напісаў,
выкарыстовывая шмат антропоморфизмов. Что такое антропоморфизм? Это коли когости поравновывают с человеком. У нашем выпадку Бога. И Бог тому, вот это такое вот любимое для усиляких атеистичных поэтов было, что Бог ходит, лепит, змея, и они его таким вот, коли Бога малюют, ці там словно, ці фарбами, як человека, это значит антропоморфизм. Коли ось такий дядок старый с сивой бородой сидит на облоках, на какой-нибудь карикатуре атеистичной, это вот антропоморфизм. И следы этого вот яхвиста, это другая глава книги «Быццё». Там, где написано про то, что Бог зляпил человека с глины, взял рабрину у Адама, зарабил за ей жанчину, там дуну у них, там, значит, посадил рай, вот это вот яхвист. А первая глава, где спочатку написано, это уже иншая традиция, про это мы поговорим потом. Вот. Теологичная думка, это то, что Бог добрый, и он сбался, человек слабый и грешный. Это вельми простые, простые думки. Другая традиция – элогист. Это уже той человек, який уже проникся этим запретом, забороною уживать имя Бога, и уже уживал замест имя Бога, якое вот непосредственно было сказано, такой поважный зворот до его. На кшталт нашего «Господ», «Господи», вот такого «Пане», «Пан», вот мы говорим там у разных наших традициях православной, цю католической, вот. И он выкористовывал имя Элогим. Писалося это уже проз 200 годов, десь редаховалося, так скажем, проз 200 годов после первой той редакции, у 8-м стагодзе, та и была 10-я. Израиль был поделен на две державы, это уже как бы больше таки росквит культуры, больше там тогда было там некая организация религийного життя была больше складанная, политичного життя была больше складанная организация, ну и тому... уже как бы люди были больше эдукованы, и тому мова этого яхвиста, этого элогиста уже не такая колоритная. Вот. Нема таких этих антропоморфизмов. Он не пишет про то, что Бог там ходит, лепит, дунул, плюнул, или что-нибудь так шел от этого. И он уже больше так стрымано описывает это все. У теологичной думцы подкреслим это страшное и незразумелое слово, что он пишет, что Бог трансцендентный. То есть он аккурат, это трансцендентный, это я бы сказал так, такое слово антропоморфизма, это антоним, супротлеглое слово. И он не значит, что Бог, Бога не поравновывает с человеком. Бог, и он не от этого света. Его нельзя описать человечными терминами. И он уже таки больше Бог, так скажем. Вот. Человек грешный, снова уже. Третья редакция. Другозаконник, деутерономист. До ее належит одна только книга у пятикнижи, але цалком. Книга повторного закону, ци другозаконни еще. Это такая четвертая книга, это пятикнижа. И она, можно так сказать, я у двукоси написал, была знойдена каля 622 года. Там целая история, описанная у старым заповете, як она была знойдена. Там один из царов Юдеи почал проводить ремонт у храме, и те, кто там робил ремонт, знайшли полный скруток, свиток, принесли цару, цар прочитал и провел целую там, значит, религийную реформу у своей краине. Цар назывался Иосия, Осия, вось, и он там, значит, усе іншие там храмы, все там знищил и покинул только храм у Иерусалиме, и все вельми там, значит, его была такая вельми-вельми конкретная такая традиция, реформа такая религийная, вот была зроблена после того, как эта книга была так мовить знойденная. Бо знойденная, бо, ну, напевно, она была десь колись написанная, махчима была неде во ужитку выкористовывалась. И это были такие змрочные часы для израильского народу, коли Израиль был спочатку поделен на два царства, как мы сказали у попереднем, разглядаючи элогиста, але это полночное царство было завоевано ассирийцами, люди были депортованы, на их место пригнали неких інших людей, вось, а хтось, напевно, утекал оттуль и принес этот скруток, эту книгу повторного закону, другозаконня у Иерусалима и схавал там, а потом она была знойдена. Вось.
Что датычыць стыля, то стыль там такі аратарскі. Там у гэтай кнізе тры прамовы Маісея, і вось ён там прамаўляе, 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 такія тры прамовы там такія знаходзяцца, і вось стыль адпаведна, такі стыль прамоваў. Вот. З тэалагічнай думкі я тут напісаў такія больш тэалагічныя рэчы, што Бог з'яўляецца творцай свету і чалавека, і таксама Господам народу Ізраіля. Мы з вамі ведаем, што габрэі – гэта тыя людзі, якія жылі пастаянна тут побач з намі. Для нас гэта таксама важна ведаць, для таго, каб ведаць і ўласную гісторыю, і кантэкст гэты трошкі гістарычны. Вось, нам гэта важна. І што я так выпісаў таксама асобным пунктам, думаю, што таксама тое, чаму трэба і варта нам павучыцца, гэта народ Ізраіля быў выбраным народам Богам, абраным Богам народам. Вось, габрэі паміж сабой браты, і на гэтым грунтуецца вырашэнне сацыяльных праблем. Тое, што, думаю, актуальна і для нас сёння, і ў прынцыпе для людзей актуальна, што сацыяльныя праблемы. І як бы таксама такое падкрэслівае ўплыў веры на штодзённае жыццё, што вера гэта не толькі дзесьці з космасу, нейкая там такая вось з царквы, нейкая такая вот рэч і ўсё. Гэта таксама ну вельмі жыццёвая рэч. Вось, людзі вераць, і гэта ўплывае на іх штодзённае жыццё. І вось, напрыклад, сацыяльныя праблемы як вырашаліся ў габрэяў, што не павінна было быць пастаяннага рабства. Ведаем, што ў старажытным свеце такое рабство за даўгі, гэта была нармальная з'ява. Не можаш, там, значыць, сам сябе пракарміць, бярэш у кагосьці пазыку. Не можаш, значыць, выплаціць гэтую пазыку, ідзеш у рабство. Цябе прадаюць там невядома куды. Вось. У габрэяў такога не было. У габрэяў былі вось юбілейныя гады. Кожныя там 49 гадоў, 50-ы год быў юбілейны. Вось, там нават кожныя 7 гадоў былі там пэўныя юбілеі, там, значыць, потым у 50 гадоў это ўжо ўвогуле быў поўны юбілей. Вось, я бы так сказаў. І, напрыклад, калі за даўгі чалавека забіралі ў рабства, то ён да гэтага толькі юбілейнага году быў рабом. Вось, ці там да 7-га году ён быў спачатку рабом, а потым ён вызваляўся і ўсё вяртаўся назад. Зямлю, калі чалавек закладаў, а зямля ж гэта было асноўны сродак вытворчасці, таксама да гэтага году і яна вярталася гаспадару. То есть просто-напросто ўсё аддавалася ў залог, нават жыццё, твоё працы, твоё цела, вось, але ніколі не назаўсёды, заўсёды вярталася. Калі гэта быў чужаземец, то ўжо з ім было па-іншаму. А вось з габрэем, таму што яны адзін і Богам выбраны народ, ўсё, яны самі сабе там, значыць, ну, гэта не таму, што там габрэйскі загавар, як шмат хто распавядае, існуе ў свеце, але таму, што проста-напроста гэта як бы быў першы этап да таго, каб перайсці да таго, да такой думкі, што ўсе народы браты, усе людзі браты, і да ўсіх трэба ставіцца па-братэрску. Вось. І апошняя рэдакцыя пяцікніжжа, гэта рэдакцыя, якую рабіў святар, ці святары, хутчэй за ўсё, канешне. Гэта ўжо шостае стагоддзе, гэта, ну, глядзім, што на 400 гадоў ад першай рэдакцыі аддаленая традыцыя. Ну, вось, 400 гадоў прайшло пасля таго, як пачалася вот першая рэдакцыя пяцікніжжа, і гэта ўжо перыяд вавілонскай няволі. У 586 годзе Єрусалім, апошнія, так бы мовіць, рэшткі дзяржаўнасці габрэяў Ізраіля у Палестыне, захапіў вавілонскі цар Навухадоносар. Усіх, хто застаўся, там, ці большасць там, і самых уплывовых, ён завёў у палон у Вавілон. Габрэі там 70 гадоў жылі, пакуль іншы цар, ўжо іншай дзяржавы Персіі не дазволіў ім вярнуцца ў Єрусалім і там пачаць такія, ну, як бы, ўжо не сваю дзяржаву, а пачаткі аўтаноміі. І ў гэты перыяд габрэі, канешне, пераасэнсавалі сваё жыццё, таму што да гэтай няволі яны жылі ўжо як жывецца, а тут яны, значыць, вельмі як бы асэнсавалі тое, што усе гэтыя няшчасці яны прыпісвалі таму, што яны адышлі ад Бога, тлумачылі тым, што Бог адышлі ад Бога сваёй грэшнасцю і таму звярнулі асаблівую ўвагу на сваё рэлігійнае жыццё. Вось. І таму от святары гэту всю рэформу правялі дзеля таго, каб жыццё іх такое ў веры, жыццё пабожнае ўмацаваць. Мова гэтага вось гэтай рэдакцыі такая манатонная і схематычная. І акурат да гэтай вось традыцыі належыць першае апісанне стварэння свету, якое мы чытаем у першай главе кнігі «Быццё», дзе зноў жа мы бачым такую пэўную схему. Там напісана
И была вечер, была раница, день первый, там, значит, тра-та-та-та-та, и Бог створил то и сёе там створил. И убачил, что это добро, и был вечер, и была раница, день наступный. И такая схема, так, полтор, такие вот там, значит, и потом, ну, описание наступного дня, и убачил Бог, что это все добро, и был вечер, была раница, и день наступный. Вот такие схемы, и они там сустракаются у старым заповете, у пятикнижих, это вот рештки этой традиции святарской. И Бог у этого святара так само, трансцендентный. Ну, бачите, я такое слово говорю, потому что я святар. Вот. Ну, и они так вот, они так Бога описывали. Святы, недоступны для человека, то есть отдалены, можно так сказать, доступны для человека, а линии так отделены от человека. Все же таки не такие, как человек, инши. Зусим концептуально, принципово, я хотел еще сказать какое-нибудь такое слово, зусим инши. Вот. Важно, они подкресливали, что треба заховывать шаббат. Мы ведаем, что шаббат – это заховывание супокою у сёмый день тыдня. Сёмый день – это по-нашему суббота. На самой справе это, нам завсёды сдаётся, что неделя – это сёмый день. Не, неделя – это первый день. Вот. А суббота – это сёмый день тыдня. И тому важно заховывать у гэты день супокой, не працавать, ничего не робить. Вот. И покольки у этой неволи вавилонской, у габреев, не было никаких там храмов своих, не было махчимости здесь избираться, молиться, то вот это заховывание шабату, это для них было вельми важно, как заховать свою такую религийную и национальную идентичность. Тому вот святары это подкресливали. И вот как вот в этом описании створения написано там, что Бог створил свет за шесть дён, усё мы спачыў. Вот это так само мэтанакіравана написано для того, как подкреслить важность этого шабату и как заховать свой народ. И вот таким чином вот у гэтыя четыре этапы стваралася пятикнижа. Моисей, калі вы запытаетесь, ці писал на самой справе штосьці Моисей, махчыма штосьці і писал, и штосьці гэта увайшло в гэты текст. Але сёння нам уже тяжко сказать, что походит от самого Моисея, что походит от больш поздних редакторов. Вот гэтых мы можем вылучить. А уже больш неких дробных, больш неких, так сказать, больш старажытных этих редакторов мы не знойдем. И что тады? Значит, Библия в рот неправду написана. Эти книжи написал не Моисей, значит, все неправда. Вот. И у меня так само есть пытание. Коли Моисей не писал эти книжи, значит, это что у Библии написано неправда. Ну, бачите, не значит абсолютно. По-перше, что мы, как бы, меряем пятикнижа, тевогуля, старый заповед и Библию своими сучасными традициями, что коли человеком подписано, имем человека подписан литературный твор, значит, этот человек является его автором. У старожитности никто так не робил. Писали себе, просто приписывали свои книги разным важным людям. Это для нас важно, как бы нашу книгу, коли мы ее напишем, подписали нашим именем, а для их нет. И они писали наоборот. Значит, я написал вельми мудрую книгу, тому нехай это будет книга, которую написал Соломон. Вот там, например. И коли я написал про створение света, то это, напомню, Моисей повинен был бы написать. Вот. А я, кто я такой, как подписываться своим именем. Вот. Ну и это был распаўсюджаны прием у старожитной литературы, тому тут ничего дивного нема. И снова же, то и про что мы говорили с вами в минулый раз, что Библия является твором Бога, человека и церкви. И те, как я сказал на початку, супольности верников. На самой справе это как бы вельми-вельми яскраво, эта история пятикнижа показывает, что писали люди, так, писали пэўныя люди, але нават не конкретные человеки, так скажем, таким словом, а пэўныя группы людей, супольности. Магчыма, яны адчувалі некі ўплыў там усяго свайго народу Ізраіля ці пэўнай часткі народу, там адукаванай, больш выхаванай, больш прадзвінутай, як так скажам, у рэлігійным плане. Вот. І над усім гэтым чуваў Бог. Бог натхняў усе гэтыя напісанні. Незалежна ад таго, ці яны належаць Маісею, элагісту, ягвісту, там, другазаконніку і святару, ці яны належаць групе ягвістаў, групе элагістаў, групе другазаконнікаў, групе святароў і Маісею таксама, і яшчэ іншым аўтарам, пра якіх мы пакуль што не даследавалі і не высветлілі іх прысутнасць і іх наяўнасць у напісанні Біблії. Гэта не важна. Главное, што Бог над гэтым чуваў, і тое, што Бог хацеў, каб у Біблії было напісана, мы, хрысціяне, верым. Прынамсі, мы, хрысціяне, так верым. Пра неверуючых не знаю, што сказаць. Неверуючыя, просто вы
можете послухать нашу христианскую думку, наши христианские подлежения для того, как ну, не иметь никаких помылок, не иметь никаких помылковых уявлений относно веры христиан. Таким чином, это пятикнижие. Что с новым заповетом? Вот. Тут я хотел сказать трошки про авторство Евангелия. Конечно, так само шмат не скажу. Вот, бо час у нас обмежованы, и это так само вельми-вельми складанное, цікавое и такое разностайное пытание. До речи, напомню, что вы можете в чат писать пытание ваши, и после завершения моего выкладания материалу я на их с задовольнением откажу. Коли вы не хочете писать, можно будет потом задать их устно, так само ти конкретизовать свои пытания, коли я уже скончу выкладание материалу. И вот я обещал вам в минулый раз, я бачу уже на сайте это написано, ругаться страшными словами Дебелиус и Бультман. И вот, и да, я это выконаю. Глядите, критиковать мы открываем Евангелие и бачим, что там есть четыре авторы. Матвей, Марк, Лука и Ян. Вот. Але у 19-20 стагодзе з'явіліся розныя тэорыі, часткова якія мы з вами добра ведаем, таму што хто вучыўся, прынамсі хто майго пакалення і вучыўся ў школе яшчэ ў савецкія часы, а хто-небудзь яшчэ і да мяне там вучыўся, напэўна, вось, то мы ведаем, нам распавядалі, што Евангелі гэта такія байкі, міты, такія, якія былі там вынікам вуснай народнай творчасці, Ісуса Хрыста ніколі не існавала, гэта былі розныя паданні, якія пісалі, там, значыць, вось гэта да нас людзі прыдумвалі, гэта да нас дайшло. А гэтая школа гісторыі форм, пра якую вось я хачу вам расказаць, форм Geschichte, калі ўжо па-нямецку, то гэта такая гісторыя, якая акурат, гэта такая школа, якая акурат гэта ўсё увасобіла ў сабе, але мела і пазітыўныя моманты, але і негатыўныя. І ў тым тым ліку яны лічылі сябе хрысціянамі. Вось гэтыя людзі, яны былі прадстаўнікамі там пэўных нейкіх пратэстанцкіх нямецкіх канфесій, не скажу якіх дакладна. Вось гэты Мартін Дебеліус і Рудольф Бультман, пра якіх у другім падпункце ў нас тут узгадваецца. Вось гэта былі людзі, якія таксама былі вось веруючымі, і яны даследавалі Евангелі. Даследавалі, каб знайсці ў гэтых Евангелях правду про Ісуса Христа, гістарычнага, як яны казалі, і Ісуса гісторыі. Вось, у адрозненні ад Христа веры. І яны казалі, што як бы ёсць дзве таких, два персонажа. Ісус гісторыі, гэта той гістарычны Ісус, які жыў калісьці ў першым стагоддзі ў Палестыне. Вось. Але ад яго нам мала што дайшло. До нас дайшоў Христос веры. Гэта ўжо тая асоба Ісуса Хрыста з Палестыны трансфармавалася ва ўяўленнях вернікаў у нейкага там цудатворца, мага, там цэліцеля. Вось. Гэта неправда, яны казалі. Вось гэта ўсё неправда. Праўда тое, што, ну вот, а дзе праўда? Што да нас дайшло? І вось яны таму вывучалі нейкія малыя формы. Вылучалі розныя формы, я нават не скажу дакладна, што гэта вось парадыгматы, сентэнцыі, навелы, легенды і міфы, чым яны адзін ад аднаго адрозніваюцца. Ну, пра легенды і міфы зразумела. А іншыя гэтыя вось формы, гэта такія там кароткія выказванні Ісуса Хрыста, там вось кароткія нейкія там апавяданні пра Ісуса Хрыста, што ён пайшоў туды, пайшоў, прыйшоў, вось гэта навела. Ён нешта сказаў, гэта называлася там сентэнцыя, ці там у іншага называлася даследчыка апафтыгмат, там такім страшным словам таксама. Вось, гэта яны казалі, гэта яшчэ можа быць дзесьці праўда. А рэшта гэта ўжо тое, што як бы людзі праз прызму сваёй веры ў ўваскрасенне Ісуса Хрыста прынялі, таму, ну, прыпісалі яму ўжо і цуды, што яны цуды робіць. Вось. Школа, як я пісаў, узнікла ў Германіі ў першай палове 20-го стагоддзя. А вось тут задам вам такое пытанне, каб нам не сумаваць. Які год у першай палове 20-го стагоддзя вы лічыце самым важным для сусветнай гісторыі? Так, где чат? Чат? Вам трэба ўгадаць толькі дзве лічбы. Што пасля 1900?
Згоден с Вольгой Яроцкой. Вось, 1917 год. Хотя, в принципе, да, напэўна, 1914 это так само вельми важный год, але я тут хотел звернуть увагу менавіта на 17 год, на вучэнне марксистов и як яно, вось, паглядзім зараз, як яно адлюстравалася ў вывучэнні Біблії. Глядзіце, гэтыя прадстаўнікі школы форм Гешыхта заяўлялі, што Евангелі з'яўляюцца творам не асобных аўтараў, а супольнасці першых хрысціян. Супольнасці, ці па-іншаму скажам, калектыву, так? Тое, чаму вучылі марксісты, як бы яно на той час было вельмі папулярна, што адзінка – гэта нішто, што вось важны калектыў, там, значыць, важная там супольнасць. Людзі самі па сабе нічога не ствараюць, стварае калектыў. Вот, і гэта так вот адлюстравалася ў вывучэнні Евангелія ў пэўным этапе, што казалі, што людзі, гэта вось аўтары, евангелісты, яны нічога не маглі самі зрабіць, гэта ўсё супольнасць, ўсё прыдумала. І сам Христос таксама дзесьці знік у гісторыі, а вось супольнасць ўсё прыдумала. Ну і таму вельмі цяжка знайсці гістарычную інфармацыю пра Ісуса Христа. І, канешне ж, як я сказаў ужо, гэтыя прадстаўнікі школы форм Гешыхта не прызнавалі цудаў. Канешне, тут ёсць як бы пазітыўныя зерні. Тое, што сапраўды Евангелі трэба вывучаць. Трэба вывучаць вось гэтыя ўсялякія малыя літаратурныя формы. Трэба вывучаць, што сапраўды з Евангеляў дайшло ад часоў Ісуса Христа, а што было дапісана пазней апостоламі. Але нельга сказаць, што не было, што немагчыма нам прасачыць гісторыю Ісуса Христа сапраўдную, што яна дзесьці там знікла. Што тое, што напісана ў Евангеліях, ну, можа, там пару слоў Ісуса Христа, яны, там, значыць, сапраўды ім былі сказаныя, а рэшта гэта ўсё было прыдумана. Канешне, многае было прыдумана, але прыдумана не ў тым сэнсе, што яно было непраўдай, а ў тым сэнсе, што ніхто не вёў стэнаграму жыцця Ісуса Христа, вось як я казаў мінулы раз, як напісана ў анонсе, доўгімі летнімі вечарамі палестінскімі пры святле вогнішчаў ніхто нічога за Христом не запісваў. Вось. Таму сапраўдных словаў Ісуса Христа до нас дайшло не шмат. Але, ну, што значыць несапраўдныя? Несапраўдныя гэта прыклад просты, калі мы зараз скончым наш занятак, вы выйдзеце там да якіх-небудзь сваіх сяброў і знаёмых і пачнеце пераказваць тое, што я вам распавядаў. Вы будзеце пераказваць гэта сваімі словамі, але, ну, напэўна, гэта будзе трошкі, можа, адрознівацца ад таго, што я сказаў. І, але думку вы будзеце пераказваць слушна. Вось, толькі форма будзе іншая. Прыкладна так часта можа быць у біблійных тэкстах, да і, ў прынцыпе, ў любой літаратуры. Вось, у Біблії шукаюць такія сапраўдныя словы, выказванні Ісуса Христа і знаходзяць іх. Напрыклад, там, дзе ёсць такія розныя гебраізмы. Мы ведаем, што такое слово «авва», «авва отче». Вось гэта такі гебраізм, то хутчэй за ўсё гэта сам Христос, гэта менавіта так вот і сказаў там даслоўна. Рэшта, гэта можа быць парафразы ягоных словаў. Але нельга сказаць, што гэта выдумкі нейкай там супольнасці, якая потым пераварвала там, значыць, навучанне Ісуса Христа і ўжо прадстаўляла ўсё па-свойму. І таким чином, мне вельмі падабаецца такое акрэсленне таго, што такое Евангелие. Вось. Евангелие як літаратурны твор. Евангелие як гэтыя чатыры Евангелі, літаратурныя творы, кнігі, якія мы знаходзім у Святым Пісанні. Гэта словы і ўчынкі Ісуса Христа, інтэрпрэтаваныя апостоламі і рэдагаваныя евангелістамі. Словы і ўчынкі Христа зразумела. Але, ведаеце, як любая гісторыя кожнага чалавека, яна аўтарам успрымаецца як ну, у святле чагосьці. Так, сапраўды ў святле веры і ў святле ўваскрасення Ісуса Христа апостолы, вучні Ісуса Христа, глядзелі ўжо на той час, які яны пражылі разам з Христом, як яны размаўлялі з ім, што ён гаварыў, чаму ён іх навучаў. Яны, як бы гэта ўжо калі пачыналася пісанне Евангелія, а яно пачыналася дастаткова ну, ўжо позна, праз некалькі дзесяцігоддзяў пасля ўваскрасення Христа, вось, яны гэта ўспрымалі так, от, праз святло сваёй веры. Евангелісты, тыя людзі, якія запісвалі за імі Евангелія, яны ўжо гэтае таксама словы рэдагавалі.
Але, по-перше, промежок часу помеж написанием Евангелия и самим Иисусом Христом на самой справе 20 годов, но это не так уже шмат. Сгадайте, вот сейчас у нас 2021. Нават мне, достатково молодому человеку, 20 годов тому, 2001 год, так это ж як учора было. То есть тут что-то переиначить, ну это не завсёды так можно, и не переиначишь, но так оно и было, но все мы памятаем, как было в 2001 году. Коли призадумаемся, коли будем цікавиться, ну и коли это что-то важное для нашего життя, бо, например, там не ведаю, что-то там с историей стран Зимбабве, или там какой-нибудь там Конго, я не памятаю, я не сочу за это. Але что-то там с життя там церкви в Беларуси в 2001 году я могу описать, там с життя просто громадства белорусского. Вот, так и мы все это, что у нас было близко, мы памятаем. Вот. Адредагованы евангелистами, ну, тому, что, ну, мусим у них адредаговать то, что там те люди писали, и те люди узгадывали, запоминали, фиксировали. Вот. Але, знову же, я думаю, что мы про это на наступном занятку еще поговорим, про то, что на вот самый первый написанный фрагмент Евангелия, достатково поздний, достатково ранний до нас доходит от Иисуса Христа, это 120 с нечем, сдается, год некий. Вот не их прикладно так. То есть после воскресения Христа не прошло и 100 годов. Это так само, ну, вельми, вельми, особливо в перспективе старожитного часу и старожитной истории, это вельми близко. Тому, как бы до нас доходит вось правда про Иисуса Христа. Знову же, апостолы, это были такие, такое передаточное звено, якое передавало историю Иисуса, передавало правду про Иисуса Христа, и кибухи. Про того, что мы казали, Иисуса истории, и они передавали эту правду тем супольностям верников, якія ўжо верылі ў Христа веры. То есть ёсць пэўны звяно ланцуга, якое звязвае гістарычнага Ісуса Христа і таго Ісуса Христа, ў якога мы верым, і гэта як бы нам можна сказаць асоба. Канкрэтна пра аўтараў Евангеліяў. І гэта будзе ўжо апошняе, калі што пішыце. Хорошо, питание уже одно бачу, коли что, пишите наступные питания. Авторов Евангелия я поделил на две группы, на видовожцев и невидовожцев. Видовожцы – это те, которые жили побач с Иисусом Христом, которые с ним побач ходили, которые с ним побач, которые бачили его сами, фиксировали те справы и слова, которые он у голове, принамсі, себе на папере не писали, на папере почали записывать позднее. Вось, але яны бачылі Ісуса Христа і з ім гаварылі. Вось, гэта два. Матвей і Ян. Пра Матвея мы можам у Евангеліях таксама прачытаць, што гэта быў дастаткова адукаваны чалавек. Ён быў мытнікам. Вось, Левій Матвей, якого Христос паклікаў просто з яго працоўнага месца, забраў, вось, ён все кінуў і пайшоў за Христом. І ягоны Евангелие, звычайно, змяшчаецца першым у класічным зборы Евангелия, у класічным новым заповеце. Але ці яно было самае старажытнае, то пытанне. Таму што яшчэ даследчыкі прымаюць, што існаваў нейкі тэкст, які да нас не дайшоў. Я тут вось узгадаў пра яго, што Матвей упарадкаваў раней запісанае па-габрэйску выказванне Ісуса Христа. Гэтае выказванне Христа, гэта інфармацыя паходзіць ад аднаго з самых старажытных царкоўных гісторыкаў Папія, якога узгадвае другі гісторык Яўсевій, таму што сам Папій да нас не дайшоў, а Яўсевій жыў на пачатку 4-га стагоддзя, 300 з нечым год, то есть ўжо такія старажытныя звесткі, такія не зусім аддаленыя ад Ісуса Христа ў нас ёсць. І вось ён упарадкаваў гэтае габрэйскія выказванні Ісуса Христа, хутчэй за ўсё дапоўніў іх таксама вось і апісаннем дзеяў цудаў Ісуса Хрыста ў воскресенне. Вось. Магчыма, ён гэтыя габрэйскія выказванні і сам і напісаў, а потым іх проста так адрэдагаваў і стварыў ужо новы больш поўны твор. Як часамі з намі бывае, калі мы там, значыць, пачынаем пісаць штосьці, а потым нам гэта не падабаецца, і мы пашыраем яго і робім больш аб'ёмны, больш грунтоўны твор. На самой справе самым старажытным Евангелем было другое Евангелие, і пісаў яго невідавочца Марк. Ён быў вучнем і спадарожнікам апостола Пятра, а вось апостол Пётр ўжо быў відавочцам. І Марк просто-напросто запісваў тое, што Пётр гаварыў у сваіх проповедзях, у сваіх казаннях, у сваіх навучаннях. Напрыклад, так,
каже Петр Казанин, что значит, дорогие ось мои сябры, я вот памятаю, ішли ми колісці з Ісусом Христом, і нам на сустрач вийшов сляпий, а Христос до його докрануся, і він почав бачити. Марк гэта ўсё записує. А потім ішли ми, сустрелі, значить, храмога. Христос докрануся до храмога, і він почав нормально ходити. Записує так само. Але, може бути, поміж гэтым і одним і другим цудом пройшло там 2 гады. Марк гэта, конечно, не улічвае. У принципі, у яго, можна так сказати, не хронологічно послідовне описання докладних подіяв з життя Ісуса Христа. Чому яно і саме старожитне? Тому що, ну, от, гэта простей за усе записати, просто шмат різних оповяданняў, які там хтось говорить, ось, і видати особним зборником. Вот. А уже потім інші евангелісти, яны редагавалі вот, тое, що було написано. Лука, другі невідавочца, гэта спадарожнік апостола Павла, які таксама був невідавочцам. Але Лука був лекарам, і лекар на той час гэта був не просто там, не знаю, хірург ці терапевт, гэта був чалавек адукаваны. І ён ўжо выкарыстоўвае для напісання свайго Евангелія навуковы метад. Ён у самым пачатку Евангелія ад Лукі, калі хтось чытаў, можа памятае, напісана, што ўжо многія з нас пачалі там, значыць, пісаць апавяданні пра Ісуса Хрыста, пра жыццё Ісуса Хрыста, і я вось пасля вывучэння там, так сказаць, захацеў табе, у яго ёсць адрасат, там яго завуць Тэафіл, ці гэта такі реальны чалавек, ці гэта проста як бы так літаратурная фікцыя такая, і ён некага чалавека выдумаў, як бы для якога, да якога звяртаецца, такі лірычны герой ягоны, ну вось, ён там піша вот сваё Евангелію. І яно такое з пачаткам, з канцом, з перадгісторыяй, з нараджэннем Ісуса Хрыста. Бо у Марка так вот трошкі ўсё там заблытана. Вот, а ў яго так усё грунтоўна, бачна, што чалавек літаратар, навуковец такі вось пісаў, адукаваны чалавек. Вот. І знову ж, я не сказав, що Євангелії усі були написані на грецькій мові, у відрозненні від старого заповіту, який писався на старожитно-габрейській мові, на старожитно-арамейській мові, Євангелії вже писалися на грецькій мові, бо це були часи, коли грецька культура панувала у Середземномор'ї і у тим ліку у Палестині, і грецька мова була ось такою мовою міжнародних зносинів. Ну і у тим ліку грецьку мову вивучали і габреї, і писали на ній, але хтось писав більш просто, хтось більш адукований був, як Лука, наприклад, у його мова така більш пригожа. А пошнім своє Євангеліє писав Ян. Ян писав уже після того, як усі апостоли написали, і він писав уже своє Євангеліє, якби він, бо гэтыя три, яны називаюцца таксама ў навуцы синоптыкамі, бо іх Евангелі шмат у чым падобныя, там яны, можа, паралельна пісаліся, ці карысталіся адной крыніцай, а Ян, як бы ён піша ўжо пра іншае, ён ўжо не апісвае тое, што апісана ў іншых Евангелях, ён ўжо канцэнтруецца на тэалагічных, больш на такіх справах вучэння Ісуса Хрыста, вось, і не апісвае тое, што ўжо апісалі да яго. Ось, таким чином гэтыя 4 евангелісты, яны з'яўляюцца канчатковымі, можна сказаць, аўтарамі Евангелля. Але, бачыце, таксама я тут думаў пра тое, як назваць гэты слайд. Я напісаў аўтары Евангелля, а не Евангелляў. Хаця ў нас ёсць 4 як бы Евангеллі, але са старажытнасці іх падпісваюць Евангелле паводле. Ось, паводле Мацвея, Марка, Яна і Лукі. Евангелія – гэта адзін твор, але ось у розных інтерпретаціях, у розным выкладанні рознага аўтара. І таким чином тое, што мы гаварылі на пачатку, што гэтая гісторія Ісуса Хрыста, ягоная ось гэтая традыцыя, яна перадавалася апостоламі, якія перадалі сваім вучням, і тыя вучні запісалі, стварылі і пакінулі нам вось гэтыя творы Евангелі. І зноў жа тут таксама мы бачым тое, пра што гаварылі пра аўтарства. Аўтарам з'яўляецца чалавек, гэта канкрэтныя вось 4 чалавекі, імёнамі якіх падпісаныя Евангелі. Гэта таксама царква ці супольнасць, бо яны карысталіся свечаннямі, словамі,
навучаннями тих відавочців, які бачили Ісуса Христа. І знову ж автором з'являється Бог, тому що Він пільнував, каб вони написали все правильно. Навіть коли історичні ці ніякі інші помилки є, то все одно тих помилок, які для віри християнської були б важні, у Євангеліях ми не знаходимо. Ось, на гэтым я хотів би свою частку скончить і перейдемо до питання. Коли хтось написав, хотів би задати ще які-небудь питання, то, коли ласка, запрошаю. Скажите, коли ласка, прогучала у лекції такая думка, что есть историчный Иисус Христос и Иисус Христос, у якого мы верим. Все ж таки, як это сполучить? Як это вот? Ну, бачите, мы, християни, верим у то, что это была одна и та же особа. Одна и та же особа. Одна и та же особа, да. Это как бы то, что я огучил, это был певный этап певной школы, певных сумнивов. Конечно, яны мают своих последовников на певно и сегодня. Бо я, мне доводится чуть такое, что, ну, там, чему учил Иисус Христос, мы не знаем, потому что церковь переписала Евангелие, альбо наоборот, что Христос был хороший человек, а вот церква, это там, значит, они там зараз сапсовались, а все. Але мы верим в то, что до нас дошли известки про соправда Христа, про Евангелие, вот, они там записаны, и мы в это верим. Каб расказаць, яким чынам вось адбываўся гэты пераход ад Ісуса Хрыста, гістарычнага да Хрыста веры, і чаму не згубіўся гэты гістарычны Христос пры гэтым пераходзе у царкве, гэта асобную трэба было бы рабіць лекцію. Я вось калі рыхтаваўся да гэтага занятку, я падумаў, што вот варта было бы ці зрабіць як бы асобны цыкл лекцій пра гэта, ці прысвяціць некі час. Але поглядим, насколько это отрывается. Але зараз мы можем сказать, что при вывучении серьезным Евангелия, при вывучении истории церкви, все ж таки серьезные науковцы, церковные, конечно, там, католические, напевно, и православные, больше-меньше не ориентуюся у них, там, але у протестантских меньше ориентуюся, и они стверджают, что так, это вось правда. Мы перейшли от того, мы заховали этого Иисуса истории, заховали у нашей веры так само. Ось. Дякую, Вялікі, зрозуміло. Питання у чаті. Як габреї, так, чекайте, ой, як габреї відносяться до особи Ісуса Христа? Чому яни не прийняли новий заповіт? Габреї до гэтага часу чекають свого Христа, свого Месію, як яни кажуть. Ось, бо гэта слово Христос, гэта не фамілія, це не нейкий придомок да ім'я. Гэта ось слово, яке означає по-нашому помазанник, по-грецьку Христос, по-габрейску месія, а по-нашому помазані. І вони чекають, що прийде нейка певна особа, яка виратує їх народ, виратує Ізраїль. Ось, а гетий чоловік Ісус з Назарету, так його назовемо історично, і він не був тим чоловіком. Яни не лічать, що ну, якби відбулися ті виконання пророцтва, вони чекали у той час Ісуса Христа. Ой, там вельми цікава історія, вони чекали... Конечно, не такого некого там пришел научитель, там почав чомусь учить, они чекали тогда такого воявничего мессию, який бы усіх ворогов перемог, усіх бы там побил. И, в принципе, на жаль, як это кажуть у нас зараз у сленгу, нарвались з этим своим чеканием, тому что у них было два повстання, коли приходили певные люди, казали, что я мессия, а потом приходили римляне, они их перемагали, и таким чином знищили просто эту державу Израиль, там пара державу Израиль, они знищили. І не засталося, уже, ну, там, довгий час цієї держави не було, навіть такого компактного місця проживання габреїв у Палестині не було, і тільки ось у 40-котором там годі, після Другої сусвітньої війни, вони відродили свою державу, ну і чекають, ось, чекають прийстя цього месії. Ось. Питання я ще одне у чаті. По-грецьку «теофіл» значить той, хто любить Бога. Може бути, гэта збіральны вобраз і зварот не да конкретнага чытача, а да вернікаў царквы. І той же зварот выкарыстаны ў апостольскіх дзеях. Ці не значыць, што аўтар абедзвіх кніг Лука. Так, пятая кніга Новага Запавету, гэта называецца «Дзеі апостолаў». І традыцыйна лічыцца, што апостол Лука, аўтар аднаго з Евангеляў, з'яўляецца аўтарам гэтай кнігі «Дзеяў».
То есть написал он таких два своих творы. Евангелие и Деи. Кажут, что плановал еще и третий твор написать, потому что Деи не так обрываются на полусловие. Вот. И есть такая версия, что человек, до якого он звертается, Теофил, это не просто человек, не некий конкретный, там, Вася, Петя, там, значит, Теофил, а это, ну, той, кто любит Бога, это слово перекладывается, и, махчима, это такой сборный образ у всех христиан, вот он звертается не просто до конкретного, до человека с конкретным таким именем, а до всех тех, кто любит Бога, вот. И это, как бы, такой его цикавый литературный прием в Евангелии. Ці є ще які питання? Так, у чаті я гляжу, що питання нема, на які я б не відказав. Ці є ще які вусні питання? Чи є у нас хтось, хто чуває нас за парадком в нашому, так сказати, університеті? Привітання. Я думаю, що коли більше немає у нас питань, ми можемо скінчати. Великий дякую за лекцію. Чекаємо всіх у суботу на наступній лекції у 11 годин. До побачення. Ну, а со мной, напевно, почуємося вже після Нового року, і там буде визначений план заняткав, і тоді ми ось... поговоримо про різні інші цікаві речі. Дякую всім. До побачення.